Александр Лукашенко сёння публічна прызнаўся ў закулісных размовах з прадстаўнікамі Зеленскага. Здаў назад пасля ультыматума прэзідэнта ўкраіны і збірае багаж у працяглую камандзіроўку. Ці гэта канец абвастрэння на паўднёвай мяжы? Што будзе далей? Прывітанне, з вами Сергей Пелеса, а гэта праграма «Прасвет». І са мной на сувязі ўжо мой калега Зміцер Міцкевіч, военно-палітычны аналітык. Добрый вечар, Зміцер. Вітаю. А таксама Михаил Кирилюк, адказны за пытанні юстыцыі ў Народным антыкрызісным управленні. Юрыст. Добрый вечар, Михаил. Добрый вечар. Михаил, может быть, да вас такое першае пытанне коротка на закваску. Што гэта было, вось гэта саступка Лукашэнкі, неафіцыйна вядома, ну, скажем так, з украінскага боку вядома, што рэтрансляторы не працуюць. Гэта што, праява слабасці? Ён паддаўся на ультыматум Зеленскага? Ну, хаця з боку гледжання права, дык, калі мы кажам, тут не пытанне слабасці ці сілы, а пытанне ступеню удзелу у узброеным канфлікце. І тут трэба адзначыць, па-першае, што Беларусь ужо прымала ўдзел у узброеным канфлікце, і таму у Украіне былі падставы яшчэ тады наносяць удары па вайсковых аб'ектах з Беларусі, з якіх узлетали самолеты и наносились удары по Украине яшчэ тады, у 2022 году. У гэтым годзе, ну, быццам бы наўпрост не казалось, як будуць знішчаны гэтыя рэчы, ці гэта будзе паветраны удар, ці будзе гэта нейкая кібератака, ці нешта яшчэ, да? Гэта не павінна быць знішчана на вайне, але тое, што трэба адзначыць, што вельмі добра, што Лукашенко пайшоў на дээскалацыю, тому што тут адміністрацыя Лукашенко цалкам адказна за тое, што яна уцягвае беларускія землі ў акт агрэсіі на баку Расіі супраць Украіны, і тое, што зараз нейкі здаровы сэнс перамог, гэта вельмі добрая навіна. Зміцер, у працяг гэтай справы, так? Слабасць Лукашэнкі ці самастойнасць? Мы часта абмяркоўваем, дзе ж межы гэтага поля манеўру. А Лукашенко паказаў, што у яго ёсць поле для манеўру. Ён можа так вырашыць. Могуць гэтыя рэтрансляторы адключыць, так? Ці прыбраць хаця б на нейкі час. Што гэта? Самастойнасць у прыняцці рашэння вось такіх? Ці гэта все-таки слабасць, і ён паддаўся на ультыматум Зеленскага? Да мне здаецца, гэта проста рэальнае адлюстраванне таго, як выглядаюць справы ў ваенным плане ў рэжыму Лукашэнкі проста цяпер. Тут не тое, каб ягоная самастойнасць, таму што зноў жа, в Расійскай Федэрацыі таксама разумеюць, што ну вот ім зараз просто вот больш нібыта няма нейкіх іншых праблем, чым абараняць Лукашэнку у выпадку чаго ад магчымых украінскіх атак. Ну вот просто нібыта вот больш не хапае чым заняцца. Там Москву толком абараніць не могуць, а тут ну яшчэ вот Лукашэнкам гэтым займайся. Таму якраз таки Москва зацікаўленая ў тым, каб у Беларусі было максімальна ціха і спакойна. І менавіта таму выкарыстанне рэжыму Лукашэнкі в гэтай вайне ну вось такое частковае, дзеля таго, каб гэты спакой захаваць, каб не дапусціць дэстабілізацыі і адкрыцця чарговага фронту. Таму што калі вот кажуць, што ну вот там Расія можа адкрыць супраць Украіны яшчэ адзін фронт з тэрыторыі Беларусі, так зараз сітуацыя паварочваецца такім чынам, што глядзі, каб наадварот не адбылося, каб Украіна не адкрыла чарговы фронт супраць Расіі з тэрыторыі Беларусі, толькі стварыўшы ў Беларусі вось такую дэстабілізацыю. Паколькі ну пры магчымай атацы, пры магчымым кінетычным уздзеянні на пэўныя аб'екты ўнутры Беларусі, ну, якія несуць пагрозу ўкраіне і якія Украіна мае поўнае права атакаваць, як ужо Михаил сказаў. Так. Можа аказацца, што рэжым Лукашэнкі нічога не здольны абараніць, што ніякая супрацьпаветраная абарона не працуе, і ніхто, ў прынцыпе, нічога не здольны зрабіць. Так, і сёння Лукашенко падчас размовы з высокімі расійскімі візітёрамі ён так крыху шкадаваў, што Беларусь і Расія не адна дзяржава. Ну, я так зразумеў, што як бы калі была адна дзяржава, то ну, трэба было б абараняць. А так, гэта іншая дзяржава, вы самі абараняйцесь. Вось сёння падчас размовы з гэтай дэлегацыяй расійскай Лукашенко прызнаўся
у тым, што ў гэтым жа кабінеце, дзе ён размаўляў з расейцамі, нейкі час таму былі прадстаўнікі Зеленскага, і ён з імі пра нешта таемна дамаўляўся. Я прапаную паслухаем ягоную цытату і працягнем нашу размову. Вот на этом месте недавно были представители Зеленского. Я им прямо сказал ребятам, говорю, вы передайте своему президенту. Если он думает, что можно так вот с нами разговаривать и что втянут нас в войну, то он должен понимать, что качество войны мгновенно изменится. Эта война будет совсем другая. Кстати, мы получили ответ. Президенты, они это понимают. Поэтому давайте, ребята, договариваться. Надо договариваться существенно. Не надо пылить, не надо кричать, не надо пытаться в морду по-русски ударить там и так далее. Зміцер, ну ось до цябе наступнае пытанне. Што гэта за таемныя размовы? У Расію украінскія дэлегацыі сакрэтна не ездзяць, а ў Менск прыязджаюць. Ці не можа быць так, што украінцы прыехалі і паказалі вось спісак, там, схемы, мапы гэтых цэляў, па якіх, калі што, яны могуць ударыць? Што гэта было, на твою думку? Ну, гэта якраз і мог быць, скажем так, той самы ультыматум, толькі прадэманстраваны ўжо на мапах, умоўна кажучы. Да? Вот, таму што трэба было нейкім чынам гэта, напэўна, афіцыйна перадаць. Гэта, калі сапраўды такая сустрэча была, то, значыць, гэты ультыматум меў месца не толькі з вуснаў Зеленскага, да, як кажуць пэўныя эксперты, ну і вот так было прынята, што, ну, вот, маўляў, Зеленскі толькі заявіў. А значыць, украінскі бок яшчэ Лукашэнку штосьці перадаў. І нейкім чынам патлумачыў, што будзе, калі пэўныя рэчы не будуць рэалізаваныя. А тое, што Лукашенко зараз апраўдваецца, што ну вот, давайте там дамаўляцца, і прытым ён же это уже неаднаразова паўтарыў, што вот там трэба дамаўляцца, што мы ж все-таки там такія моцныя, што не дай бог там перайдзе гэты канфлікт в іншае вымярэнне, гэта будзе ўжо канфлікт іншага парадку, а на самой-то справе гэта якраз паказвае, што калі ён апраўдваецца, да, што значыць яму і рабіць ужо больш няма чаго як пагаджацца. Таму што ён разумее, што ну калі гэты канфлікт перайдзе ў іншую якасць, то яму проста не будзе чым падымаць гэтыя самыя стаўкі і не будзе проста чым адказваць. Так. І гэта насамрэч вельмі дзіўная сітуацыя. Тут вот яшчэ б адзін момант я падкрэсліў. Лукашенко кажа, вось тут сидзелі прадстаўнікі Зеленскага. Ну гэта таксама паказвае ягоны ўзровень, на якім яго ўспрымаюць. Ну як это прэзідэнт краіны сустракаецца, ну вот ён же себе лічыць прэзідэнтам, да, вот, ну, вышэйшым кіраўніком краіны, сустракаецца з нейкімі неназванымі прадстаўнікамі. Што гэта ўвогуле такое? Гэта Дмітрий, ну, зразумела, што гэта не пасуе. Зразумела, што ён гатовы прыніжацца нават дзеля таго, каб ну, захаваць сваю пазіцыю. Михаил, зараз да вас будзе наступнае пытанне, такое больш юрыдычным ухілам з вашага поля дзейнасці, але перед тым я прапаную паслухаць яшчэ одну другую цытату Лукашэнкі, якая была сёння агучана падчас размовы з расійскай дэлегацыяй. Не надо нас тут подталкивать к тому, что Борис Вячеславович организовывает процесс, чтобы нас втянуть в войну. Слушайте, мы с президентом России 1000 раз обсуждали эту тему. Ну как воевать против украинцев здесь, если с той стороны территориальные войска в основном? Мы что, будем этих механизаторов, доярок и рабочих ребят стрелять, которые не хотят воевать с белорусами? Мы также не хотим с украинцами воевать. Поэтому наша позиция, Андрей, чтобы ты понимал, миролюбивая. Михаил, ну вось як ацэніць гэты такі шпагат, на якім расцяжку, на якой Лукашенко стаіць паміж Зеленскім, паміж расейцамі, ён неяк манеўруе, да? Вось у яго ж ёсць дамоўленасці юрыдычныя з Расіяй, саюзныя дамоўленасці, у сферы абароны, між іншых, да? Вось з пункту гледжання іх разумення права. Ён тлумачыць, што нам не трэба втягивацца ў вайну. Так ён жа абавязаны таксама Расію абараняць, калі што, і наадварот. Як вось гэта выглядае з пункту гледжання вось гэтым юрыдычным фокусе, так? Ці ён зможа выкруціць з гэтай сітуацыі, ну і сапраўды пайсці на дээскалацыю? Вы правильно адзначылі, што згодна з тымі дакументамі, якія падпісаныя Лукашенко ад імя Беларусі, то ўжо ёсць для гэтага падставы удзельнічаць у ваенным канфлікце на баку Расіі. Гэта і
дамова о стварэнні саюзнай дзяржавы, гэта і военная доктрина саюзнай дзяржавы, якая што показальна подписана у лістападзе 21 года. Ну гэта вельмі незадоўга перед нападом. Вось. И там есть пункты, что государства-участники рассматривают любые действия с применением военной силы против любого из государств-участников как посягательство на союзное государство в целом. Згодна з гэтым дамоўленасцям, Путин ужо можа патрабаваць удзел Лукашенко. Праблема ў тым, што ступень гэтага ўдзелу ён нідзе не акрэслены, і ён вырашаецца вось тут і зараз на палітычным узроўні. З аднаго боку адміністрацыі Лукашенко, з другой боку адміністрацыі Путина. Так. Тое, што зараз Беларусь не прымае ўдзел у вайне, гэта хутчэй не заслуга Лукашенко, на мой погляд, а гэта ідзе насуперак яго дзеянням, таму што тыя дакументы, якія ён падпісаў, яны гэта не ўдзел у вайне, яны не аддаляюць, а наадварот толькі приближаюць удзел у вайне. Так, яны ствараюць рамкі для гэтага ўдзелу. Калегі, я прапаную паглядзець сюжэт, які нам пакажа, прадэманструе большы, шырэйшы кантэкст гэтай справы, і пасля гэтага мы вернемся, працягнем нашу размову. Зеленскі паставіў Лукашэнку перад выбарам, і Лукашенко зрабіў першы крок назад. Пасля публічнай пагрозы прэзідэнта Украіны знішчыць на тэрыторыі Беларусі сістэмы, якія наводзяць расійскія дроны, рэтрансляторы перасталі працаваць. Але ці задаволіць гэта Украіну, калі Беларусь працягвае забяспечваць Крэмль снарадамі і палівам? І чаму на фоне гэтай прыніжальнай паўзы Лукашенко тэрмінова збегае за мяжу? Сюжэт Сергея Марцалева. Владимир Зеленский пайшоў ва-банк, прад'явіў суседзям ультыматум. Ён запатрабаваў ад Лукашэнкі прыбраць рэтрансляторы сігнал для расійскіх дронаў. Прыстасаванні, што перадаюць сігнал, як сцвярджае украінскі прэзідэнт, знаходзяцца ў гомельскім і берасцейскім памежжы. Інакш, заявіў Зеленскі, калі Лукашенко гэтага не зробіць, гэта зробім мы. Аднак спіс агучаных цэляў значна даўжэйшы. Також ми знаємо про кожен завод у Білорусі, який працює на Росію і працює на цю війну. Кожне підприємство, яке постачає компоненти для російської зброї, для бронетехніки, для ракетних систем. І також підприємство, що постачає Росії пальне на війну, це все втягування. Втягування Білорусі в війну. Постачання бензину з Білорусі в Росію зросло в 13 разів. Ну, может быть, я где-то и переборщил. У сваіх апошніх заявах Лукашенко прасіў прабачэння ў Зеленскага, заяўляў пра нежаданне вайны. Нават атаку на аўтобус з беларускімі спартсменамі Менск каментаваў ухіліста, не называючы наўпрост вінаватых. І цяпер, пасля кіеўскага ультыматума, вышэйшыя вайсковыя чыны Беларусі дэманструюць жаданне працягнуць мірны трэк. Здесь надо смотреть на стратегию. И стратегию четко определил наш президент. От военного смысла втягиваться нам в конфликт или чтобы или нас, как говорят, хотят втянуть, его нету, слова совсем. Конечно же, мы наблюдаем за происходящими. Конечно же, определенные силы мы содержим на границе, но это в минимальном объеме. Заўтра крайні тэрмін выканання патрабаванняў Кіева. Паказальна, што сам адрасат ультыматуму ніяк на яго не адрэагаваў. Хіба што сабраўся параіцца з Пуціным і пакінуць на гаспадарцы прэм'ер-міністра на час сваіх элегантных уцёкаў з краіны. Поскольку у меня тут длительная командировка, ну и в связи с этой длительной командировкой тоже какие вопросы нам надо будет решать, может, есть предложение. Тым не менш, адпраўляючыся ў працяглую камандзіроўку, Лукашенко не забыўся пра народ і падбадзёрыў яго праз гомельскага губернатора. Конечно, в разговоре с главой государства было подчеркнуто тем, что президент попросил передать жителям Гомельской области, чтобы они ни о чем не волновались и ничего не беспокоились, что у нас хватит сил и средств отразить атаку любого агрессора. Все будет сделано для безопасности наших граждан Республики Беларусь.
У сераду стала вядома, што рэтрансляторы з беларускага боку пакуль замаўчалі, а расійскія шахеды цяпер ляцяць па іншым маршруце. Імаверна, Лукашенка моўчкі выканаў патрабаванне суседзяў. Аднак да хэпі-энду ў гэтай гісторыі далёка. Наўрад ці беларуская прамысловасць з дня на дзень перастане вырабляць снарады для Крамля і прадаваць палівы ў Расею на вайсковыя патрэбы. Што наступіць пасля паўзы? Мяч на баку Украіны. А мы вяртаемся ў студыю, дзе я працягваю размову з юрыстам Міхаілам Кірулюком і аналітыкам сферы бяспекі Змітром Міцкевічам. Зміцер, ну, добра, ультыматум быў, Лукашенко здаў назад. Што далей? Мы ж ведаем, што патрабаванні Зеленскага былі больш шырокія. Гэта тычылася і паставак узбраенняў, запчастак, паставак паліва. А ў Расіі цяпер сур'ёзныя праблемы з палівам, так? Як для войска, так і для цывільнага насельніцтва. Калі Лукашенко далей працягне саступаць Зеленскаму, што будзе? Як ты гэта уяўляеш? А мне здаецца, што тут у Лукашэнкі не тое, каб шмат варыянтаў. Я, шчыра кажучы, не бачу зараз магчымасцяў, тэарэтычна, што яму рабіць. Таму што ён сам, па сутнасці, кажа, што мы ніяк эскалаваць не хочам. То бок, толькі зноў жа, гэта ж адчытваць трэба правільна, што калі ён кажа, што мы ніякім чынам не будзем там нікога атакаваць, там ні ў якім разе, гэта значыць, што ён баіцца, што, ён гэта так тлумачыць, каб яму самому не далі па закарку. Вось. І, адпаведна, мне здаецца, саступкі далейшыя будуць. Толькі што яны будуць таксама негалоснымі. Зноў жа, яны не будуць ніякім чынам каментавацца, ніякім чынам тлумачыцца, нібыта нічога і не было. То прапаганда можа нават падаваць некаторыя з іх в якасці поспехаў. Глядзіце, вось мы дабіліся там прасоўвання на нейкім трэку і гэтак далей. І тут проста пытанне, ці будзе Расія надаваць той узровень падтрымкі і абароны для рэжыму Лукашэнкі, які дазволіць яму далей на максімуме магчымасцяў прымаць удзел у падтрымцы расійскай ваеннай машыны, альбо яна такі ўзровень падтрымкі даваць не зможа. І мне здаецца, што, гледзячы на тое, як развіваюцца падзеі проста цяпер, хутчэй верагодны другі варыянт. І для Украіны якраз цалкам лагічна будзе нават праз такі палітычны ціск. Не несучы наўпроставай пагрозы, а проста заяўляючы пра магчымасць выкарыстання нейкіх кінетычных сродкаў уздзеяння. Можна ціснуць на рэжым Лукашэнкі, можна ціснуць на Расею і тым самым адключаць Расеі гэтую частку тылу. Таму што логіка такая. Зараз у Украіны знішчыць расійскую лагістыку, максімальна адключыць расійскі фронт ад тылу. Улічваючы тое, што Рэспубліка Беларусь з'яўляецца часткай гэтага расійскага тылу, там і частка лагістыкі, то бок гэтыя пастаўкі паліва, там і частка паставак для ваенна-прамысловага комплексу, для вытворчасці ўзбраення. Адпаведна, гэта таксама можна адключыць. Плюс яшчэ адзін палітычны чыннік. Зміцер, я бы хотел можна чакаць слухаў у гэтым кірунку. Хотел бы еще поспеть одно пытанне до Михайла задать, юридичное пытанне, так. Уявім себе такі, скажем так, горший сценар. Пакуль што Лукашенку пронесло, так бы мовіць, да? Абышла беда боком. Он пайшоў на саступкі. Але мы уявім сабе, што Украіна, адчуўшы сваю сілу і слабасць Лукашэнкі, працягвае свае патрабаванні, так? Пастаўкі паліва, там, запчастак і так далей, да? І мы зноў бачым эскалацыю. Вот з юрыдычнага пункту гледжання гэтыя цэлі ў Беларусі, яны якія? Яны легальныя ці не? І якія легальныя? Рэтрансляторы можна сабе уявіць, што рэальна. А НПЗ, а нейкія станцыі, звязаныя з перепампоўкай гэтага паліва. Вось як юрыдычна гэта выглядае? Глядзіце, тут же не толькі аб МПЗ рэч гаворка ідзе. Яшчэ можна паглядзець апошнія навіны. НПЗ гэта зараз проста як вяршыня айсберга, так? А міністр замежных спраў Сібіга дзень ці два таму назад напісаў пра вучэнні у Ашмянах, 2000 прызыўнікоў, з 20 чэрвеня па 2 ліпеня, ужо зараз. Навошта зараз падчас вайны ў рэгіёне праводзіць вучэнні? І міністр замежных спраў Украіны цалкам слушна піша, што гэта ціск, гэта падвышэнне ваеннай эскалацыі. Сёння Зеленскі апублікаваў пра тое, што уздоўж Украіны-беларускай мяжы
будуецца інфраструктура, у якой няма ніякай іной мэты, акрамя ваеннай. І гэта таксама эскалацыя з боку адміністрацыі Лукашенка, на жаль, з боку Беларусі. І вось мне вельмі гэтага не хочацца, але у Украіны відавочна ёсць падставы сябе абараняць. На гэту тэму добра там Екатерина Дикала пісала на Фейсбуку з боку гледжання аналітыкі міжнароднага права, да, пагроза по 51 артыкулу устава ООН павінна быць і дзеянні супраць пагрозы павінны быць супастаўляльнымі і выміральнымі, да, то бок калі там, ну, не ведаю, один солдат падышоў да мяжы, то Михаил, я прапаную в гэтым месцы поставить кропку. Да. Я прапаную гэта як пуэнту патрактаваць вось статут ААН, які Беларусь падпісала, прапаную як кропку такую патрактаваць, паставіць. І з гэтым все зразумела, Украіна мае права на абарону. Я нагадаю, што моімі суразмоўцамі былі Михаил Кирилюк, юрыст НАУ, і военны аналітык, мой калега Дмитрий Мицкевич. Дзякую, калегі. А у нас яшчэ одна тэма застаецца. Гульня ў 41 год пад прыцэлам украінскіх ракет. У Берасці лукашэнкаўскія чыноўнікі сутыкнуліся з крамлёўскімі куратарамі на фоне рэальнай пагрозы новай вайны. Чаму бутафорская рэканструкцыя ў крэпасці выглядае як злая іронія пасля таго, як Кіев прымусіў рэжым адключыць расійскія ваенныя аб'екты? Падрабязнасці ў сюжэце Віталя Бабіна. Нявыспаныя падлеткі і чыноўнікі і чырвоная зорка з датаю пачатку вялікай айчыннай вайны, пафасныя прамовы і ўсё гэта ў поўнай цемры, якою была ахутаная берасцейская крэпасць, дзе спачатку адбыўся мітынг рэквіем, а потым ужо пры дзённым святле і маштабная рэканструкцыя першых дзён абароны берасцейскай крэпасці. Марыуполь трымаўся 90 дзён. Калі мы кажам пра малую такмачку, нейкае сяло, яна абараняецца звыш 1500 дзён. Вось гэта гераізм, так? А вось тое, што робяць нашы чыноўнікі, так, безумоўна, вось гэту бутафорыю, пэўна. Я лічу, што такая бутафора, яна больш крыўдзіць пачуцці беларусаў, больш крыўдзіць нас як нашчадкаў, якіх сапраўды дзяды ваявалі. На ўрачыстасць сярод іншых меўся прыехаць і патрыярх маскоўскі і ўсяе Русі Кірыла, які напярэдадні служыў літургію ў Берасцейскім свята-васкрасенскім саборы. Аднак не прыехаў, як зрэшты і Лукашенка, пасланне якога да ўдзельнікаў памятнай даты зачытаў старшыня палаты прадстаўнікоў Ігор Сергіенка. Наша память – щит, которым мы сдерживаем агрессию воинствующего реваншизма. Расследование уголовного дела о геноциде белорусского народа является актом справедливого суда над преступлениями, не имеющими срока давности. Не абышлося і без важных гасцей сяброўскіх для рэжыму Лукашэнкі краінаў, якія прыехалі ў Берасці перадусім на форум гэтак званай саюзнай дзяржавы «Вялікая спадчына, агульная будучыня». Як падчас форуму, гэтак і ў начной цішыні спікер расійскай дзяржаўнай думы і адданы пуцініст Вячаслаў Валодзін нагадаў беларусам, як падчас той далёкай вайны ў Берасці і Сталінградзе мужна змагаліся савецкія афіцэры, ды як хутка здаваліся немцам еўрапейскія краіны, якія цяпер, як цвердзіць адзін з рупараў Крамля, хочуць забраць нашу из России агульную спадчыну. Они хотят отобрать у нас память. Они хотят отобрать историю. Если это произойдет, не будет наших государств, не будет нас. Страхі Валодзіна і ягонага калегі, выхадца з КДБ Ігора Сергіенкі, абумоўленыя і тым, наколькі сёння ўпэўнена пачуваецца Кіеў, разбураючы расійскую нафтавую інфраструктуру, а таксама з улікам ультыматуму Уладзіміра Зяленскага для Лукашэнкі. Самы лепшы фармат правядзення такіх мерапрыемстваў гэта калі б Лукашенко ўсё ж такі зняў рэтрансляторы, так, з якія выкарыстоўваюцца падчас расійскіх дронаў, калі яны забіваюць мірнае цывільнае насельніцтва Украіны. Вось гэта сапраўды была бы памяць і даніна вось гэтай памяці падзеям Другой сусветнай вайны. І Лукашенко гэта па выніку зрабіў. У сераду ўвечары прэзідэнт Украіны Уладзімір Зяленскі заявіў, што рэтрансляторы ў Беларусі, якія дапамагалі расійскім дронам атакаваць Украіну, перасталі працаваць з 22 чэрвеня. Зрэшты, магчыма, што з пытанняў бяспекі Лукашенко не з'явіўся і на яшчэ адной урачыстасці, прысвечанай памяці вялікай айчыннай вайны. Замест яго ў Светлагорскі раён на Гомельшчыне, дзе пасля абнаўлення адкрылі комплекс воінскай славы ў гонар аперацыі «Багратіён», спас
пасланнем ад самаабвешчанага кіраўніка Беларусі звярнуўся ўсё той жа Ігор Сергеенко. Дорогие сябры, гэта все на сёння ў прасвеце. Для вас працавалі я, Сергей Пелеса, і ўся каманда нашай праграмы. Бывайце і трымайцеся.